Вітаем, дарагія сябры, Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель сёння ў студыі і вы глядзіце раніцу з Белсатам. Ваша ранішняя кава і гарбата будуць смачнейшыя пад цікавыя размовы і незвычайныя навіны. Якія? Давайте паглядзім. Колькі студэнтаў паступіла сёлета ў беларускі ВНУ і што не так з айчыннай вышэйшай адукацыяй? Хто ж пабудаваў новы Іерусалім на Падляшшы? Пра народныя святы тыдні яблычны спас раскажа, канешне, Віктар Шукіловіч. На карысць целу і ментальнаму здароўю простае хатняе практыкаванне. Ну і вядома ж, наша традыцыйнае пытанне, як без яго. Раз сёння шмат пра адукацыю, то адкажыце, калі ласачка, ці абавязкова ў наш час мець якраз такі вышэйшую адукацыю. Адказы абавязкова пішыце ў каментарах пад нашай трансляцыі на YouTube. Мне здаецца, што адказ відавочны альбо не. Адукацыя патрэбна, а вось якая вельмі цікавыя вашыя каментары. Так што чакаем вашых каментароў, чакаем лайкаў і запрашайце сяброў глядзець раніцу з Белсатам. Адным словам, паглядзім, як вы думаеце. Ну і каб неяк грунтоўней падысці да тэмы, мы зрабілі невялічкі аналіз. Куды паступалі беларускія абітурыенты сёлета? Завершилася уступная кампанія. Міністэрства адукацыі і дзяржаўныя СМІ аптымістычна адрапартавалі. Прахадныя балы высокія, конкурс вялікі, паўсюль медалісты ды алімпіяднікі. Прапануем паглядзець, што стаіць за прыгожымі лічбамі і словамі. Студэнтамі сёлета сталі больш за 45 тысяч чалавек, з іх 30 на бюджэтнай форме і 15 на платнай аснове. Кожны чацвёрты, паступіўшы ў беларускія ВНУ, будучы інжынер. Кожны 10-ы – педагог, медык або работнік аграпрамысловага комплексу. Калі вы марылі пра прэстыжную прафесію, канкурэнцыя была жорсткаю. Можна вылучыць топ-5 спецыяльнасцяў з найвышэйшым конкурсам. Рэкордная, графічны і мультымедыйны дызайн у БДУ, амаль 15 чалавек на адно месца. На міжнароднае права ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце прэтэндавалі 11 з паловай абітурыента, а на правазнаўства там жа амаль 6. Высокі конкурс адзначаны і на мастацкую адукацыю ў Беларускім дзяржаўным педагагічным універсітэце і педыятрыю ў Віцебскім медыцынскім, больш за 5 чалавек на месца. Да спецыяльнасцяў з найвышэйшым прахадным балам адносяцца сусветная эканоміка і міжнароднае права ў БДУ. На абедзве прахадны бал склаў 398 з 400. Не адстае міжнародная эканоміка і гандаль з паглыбленым вывучэннем кітайскай мовы – 397 балаў. Па 395 патрабавалася і для залічэння на праграмную інжынерыю і электронную эканоміку ў БДУІР. Не менш складана было і ў медыкаў. У Беларускім дзяржаўным медыцынскім універсітэце на лячэбным факультэце прахадныя балы былі ад 386, на стаматалогіі да 400, на педыятрыі да 392. Але не абышлося і без адмоўнага, але выразнага трэнду. Выпускнікі ўсё часцей выбіраюць платную адукацыю, каб не мець адпрацоўкі пасля бюджэтнага навучання. Як па мне, так гэта выглядае трохі сумна, але не ведаю, можа, нашы гледачы так не думаюць. Пішыце меркаванні пад нашу трансляцыю. А мы працягнем гэтую тэму, бо ёсць пра што паразмаўляць. Цудоўнай госцю з намі ў студыі была выкладніца лінгвістычнага універсітэту, дацэнтка, лінгвістка Наталя Доліна. Вітаем вас, спадарня Наталя. Вітаю, сябры, вітаю. Спадарня Таня, добрай раніцы. Ну, канешне, першае пытанне вось пра гэта перайменаванне таго універсітэту, у которым вы працавалі, было МДЛУ, стаў БДУЗМ. Вот, ну, гэта нейкі сімвалічны палітычны жэст, типа, як я захацеў, так і будзе. Ці гэта адлюстраванне нейкіх больш глыбінных працэсаў умяшання дзяржавы ў акадэмічнае жыццё? Што гэта ўвогуле, як вы самі ставіцеся да гэтага БДУЗМа? Ну, вы знаете, я думаю, что здесь и то, и другое. И, скажем так, такой жест самодержавный, извините за пафос, и вместе с тем и более глобальные причины. Не зря глава государства сказал, что упомянул ЛГБТ. Наверное, вот две буквы – это «Г»,
государственный, и Л, значит, лингвистический. Видимо, у него как-то переклинились с названием ЛГБТ, да, потому что он даже не выдержал это. Но это уже дело психологов, как-то с этим разбираться, что это за такие травмы у него, почему он так на это отреагировал. Но процессы действительно глубинные, потому что здесь не только вот я захотел и переименовал, захотел, закрыл, там открыл, а вообще общее влияние государства на то, что происходит в университетах, уже давно ощущается. В золотые такие теплые, оттаившие годы начала 90-х годов все очень как-то пошло в сторону демократии и ну, какой-то здоровой академичности, а потом это все медленно опять закрылось, и государство стало контролировать то, что происходит в университетах. До речі, я добре пам'ятаю, як у Мінську обмірковували так со злостю викладчики БДУ, ну, Білоруського державного університету, як то так? В Україні з'явиться ще один університет, там, а потім другий, третій, четвертий. Ну, ось і демократія, видать, заканчивається, сапраўды, у сфері адукації. Імкнення кантраляваць вышэйшую адукацыю, яно ўласцівае шмат якім аўтарытарным уладарам, скажем так. І ў Амерыцы, напрыклад, таксама зараз ідзе дыскусія пра тое, што Трамп захацеў больш уплываць на універсітэты, толькі што там універсітэты гэта вельмі моцная інстытуцыя са сваім фінансаваннем, і Трамп фактычна не змог туды далезці. Што ў нас змог зрабіць Лукашенко? Вось як вы лічыце, якія самыя заганныя рэчы, якія прыйшлі да нас вось апошнімі гадамі, якія рэальна заніжаюць якасць адукацыі, бо мы ўсё ж такі памятаем, што беларуская адукацыя яна была досыць добрай, нягледзячы на тое, што беларускіх універсітэтаў няма ў сусветных рэйтынгах як бы лепшых універсітэтаў, але тым не менш беларуская адукацыя заўсёды лічылася добрай. Вы знаете, вот если мы вспомним до лукашенковские времена, ну, времена бывшего Советского Союза, да, все было стабильно, государство это контролировало, но, может быть, это так не ощущалось, то есть все привыкли, что вот такая данность есть. Университеты были отнюдь не свободными. Выстроена была система всегда держалась на том, что незаменимых нет. И для того, чтобы незаменимых не было, то нужно было так создать, ну, скажем так, программу обучения, чтобы у всех все было одинаково. Понимаете, то есть вот если в других странах, например, приходит профессор, и ему предлагают придумать какой-то курс, пусть он ведет какой-то курс, и он это тоже предлагает, то ему говорят, да, окей, нам подходит, пожалуйста, делайте. То у нас такого нет. Человек приходит преподавать в университет, и сразу ему вручают программу, ты должен работать по этой программе. Значит, когда я не зря упомянула начало 90-х годов, потому что действительно попытались вернуться или как-то повернуться к таким интересным и более живым вещам, как, например, вот в Иньязе, ну, я говорю Иньяз, потому что это уже такое... Застанется. Да, конечно, никто, собственно говоря, и не вычеркивает это, и никто не возражает. Мы всегда об этом говорили, потому что человек так устроен, что ему хочется сэкономить, скажем так, усилия и говорить быстрее, а поскольку всем понятно, о чем идет речь, и, кстати, во времена Советского Союза и в Москве Торезовский институт был Иньязом, и в Нижнем Новгороде был Иньязом, то есть это уже такая привычка языковая. И в Иньязе два обязательных языка. То есть есть основной и есть еще один. Ну,
в общем-то, это расширяет возможности студента, когда он потом идет в свободное плавание. Вот. Ну и потом вот программа строилась так. И еще когда-то был факультатив «Третий язык» для тех, кто хочет совершенствоваться, кто хочет помимо программы что-то еще выучить. И вот 90-е годы в начале к этому вернулись. Кстати, это осталось. Но это вот я помню как такой момент достаточно важный и заметный вот в этих самых изменениях. Какие еще изменения, вот какие изменения произошли при Лукашенко, я бы сказала, что, с одной стороны, Лукашенко всегда смотрит назад. То есть, видимо, у него какая-то есть опора в том, что... Вот я помню, что как-то Екатерина Шульман в одном из интервью говорила о том, что власть придержащие все время хотят остановить время, остановить тот момент, когда они являются главными. И даже иногда это происходит подсознательно у них. То есть они стараются не идти вперед. А если идут вперед, то исключительно так, чтобы вот быть хозяином положения. И мне кажется, что Лукашенко как раз заточен под то, чтобы возвращаться, для него Советский Союз это что-то привычное, и возвращаться к тому, что есть, что было, извините. И, понимаете, мы должны, конечно, признать, что я когда-то в одном интервью говорила, что вообще я бы упразднила 3 министерства. Это Министерство образования, Министерство культуры и Министерство здравоохранения, потому что они только мешают работать. Но я, конечно, понимаю, что поскольку у университета еще нет полностью своего финансирования, поскольку университет связан с государством и финансируется частично, я говорю, потому что я сейчас скажу про ИНЯС, государством, то, понимаете, тот, кто платит, он тоже хочет немножко заказывать музыку, и это логично. Но, вот, например, если брать ИНЯС, в ИНЯСе очень много студентов-иностранцев. Они изучают русский язык, есть специальное отделение, чтобы потом, может быть, идти и обучаться в других университетах. Они изучают английский язык, например, очень много из Туркменистана студентов, по крайней мере, когда я работала, такое было, из других государств, и это приносило деньги. Это приносило деньги. И за счет этого у нас бывшая ректор очень грамотный менеджер, и все она делала, несмотря на какие-то ограничения, которые давало государство, она умела как-то все сделать так, чтобы это все было законно, но тем не менее какая-то поддержка и преподавателей, и университет, вообще там какие-то создания каких-то новых вещей. Это все за счет финансирования местного. То есть университет зарабатывал деньги и неплохо зарабатывал. Да, спадар Наталья, вось хочется вернуться у 20-й год. Здавалася, ну, университеты все белорусские, это, по сутнасці, дзяржаўныя установы, вельмі звязаныя з дзяржавай, звязаныя эканамічна, звязаныя ідэалагічна, звязаныя праграмна. І раптам яны становяцца цэнтрам такой актыўнасці пратэснай. Студэнты масава пашлі ўдзельнічаць, і асабліва ўдзельнічалі вашы студэнты МДЛУ, студэнты ІНЯЗа і выкладчыкі. Як вы думаеце, чаму гэта адбылося? І, дарэчы, тут я мушу перадаць вам прывітанне ад нашага калегі Дзеніса Дудзінскага, вашага блога студэнта, які вельмі цёпла выказваўся і вельмі шкадаваў, што сёння не ён вядзе праграму, але мы яго імені таксама задаем гэтае пытанне. Ну вот и Денис не застаўся ў баку ад пратэсту. Докладно. Да, я помню, что в первые же дни, когда студенты вышли на занятия, ведь у нас по всей стране, везде, от школ до университетов занятия начинаются 1 сентября, и вот мы в этот день вышли на
такое массовое у нас состоялось шествие, потому что нашей задачей было, мы написали письмо, подписали его студенты и некоторые преподаватели, и должны были прошествовать к министерству, чтобы вручить это письмо от студентов, от преподавателей по поводу того, что происходит в стране, потому что министерство – это правительство, то есть это конкретно именно наше начальство, наша, скажем так, область, и таким образом мы действовали. Я помню, что на этом шествии я тоже встретила Дениса. Денис, конечно, очень, знаете, такой вариант особый, потому что он очень образованный человек, и пришел в Иньяс уже образованным, очень начитанным. Не все студенты такие, но вот такие, как Денис, тоже попадаются и, конечно, запоминаются. Так вот, что я хотела сказать по поводу протестов. Да, у нас действительно, можно сказать, что мы стали одним из первых вузов, который участвовал в протестах. Хотя и другие тоже подтянулись. Например, БГУИР. Ну, я скажу вам, что БГУИР, как там по-белорусски получается, БДУИР? БДУИР. В общем, не намного лучше бдузма, хотя я где-то уже писала, что бдузм это звучит как диагноз, да, вот что-то такое, что связано с расстройствами, значит, того, кому этот диагноз поставлен. Тых, хто бдзіць. Да, ну... а все-таки очень ясно, там что, больше свободы, больше читали замежную литературу. Ну, вы знаете что? Я думаю, что с одной стороны, да, потому что студенты уже к этому времени ездили больше за границу, у них более широкие были взгляды, кругозор. Естественно, они читали книги на иностранных языках, естественно, они смотрели новости на иностранных языках. То есть у них, в общем-то, их жизненный обзор был иным и более открытым. Но вот я не зря вспомнила БГУИР, там в основном айтишники, да? И это тоже о чем-то говорит, потому что айтишники в нашей жизни, они не чувствуют границ. И здесь это тоже сказывается. Ну, начали все делать студенты. Ну, преподаватели подтянулись, потому что в первые дни сентября, то есть мы еще не знали, каким образом мы примкнем к этому движению, и мы об этом не думали, но в первые дни сентября были очень неприятные события, потому что студенты, которые стали проводить свои, ну, можно сказать, флешмобы и пели песни, в общем, все происходило мирно, держали флаги, и в какой-то момент ворвались силовики в университет и очень жестко, очень грубо их задержали, причем пытались даже вмешаться там наши деканы, их отталкивали, то есть, в общем, очень некрасивая была сцена, и мы, преподаватели, поняли, что мы должны, в общем-то, открыто поддержать студентов, потому что, ну как, дети их вот так вот задерживают, а мы вот что, в сторонке стоим, и поэтому мы стали с ними выходить и смотрели по сторонам. Вдруг подъедет какой-нибудь автозак или бус, и чтобы сразу же их переместить в университет. Фактически вы ахоўвалі студентов. Да. То есть начали мы с этого. Лично я, ну и некоторые другие преподаватели понимали, что раз мы разделяем их взгляды, было бы нечестно молчать. То есть они говорят, а мы молчим. Это нечестно. Когда в какой-то момент некоторых из них посадили на сутки, это было в октябре, когда они устроили именно студенческий марш, мы вышли к обочине, и один из плакатов, я его нарисовала, написала там, значит, наши студенты сидят, а мы за них будем стоять. То есть мы стояли, проезжали машины, сигналили, ну, в общем, все как обычно. Сёння многие спробуюць, як бы, ну, сказать так, что ай, ну гэта все было дарэмна, вось на што выходзілі, нічога не змянілася за 5 год, яшчэ стало горш. Что вы думаете про... Ці ёсць шкадаванне, что вось тады паўдзельнічалі? Нет, вы знаете, я человек, который со временем
так пришел какой-то, у меня все отвлеченнее, абстрактнее становились мои взгляды, наверное, потому что когда ты не можешь что-то изменить вот вне себя, ты уходишь в себя и начинаешь думать о вечном. Так вот, если думать о вечном, я считаю, что главное то, что у тебя в душе. То есть если ты даже не хотел изменить, ой, извините, пожалуйста, не мог изменить, но хотел, и ты чувствуешь, что внутри тебя что-то позитивное, что-то конструктивное, ты становишься лучше, честнее, совестливее, это уже много. А если говорить о студентах, мне понравилось, что они, несмотря ни на что, несмотря на то отчаяние, которое мы с ними много об этом говорили, несмотря на это отчаяние, они все-таки, знаете, такую фразу я запомнила одной девочки, она говорит, что студенты всегда в истории были движущей силой. Вспоминала 68-й год в Европе, да. То есть мы, если нас боятся, если нас задерживают, значит, мы что-то можем. И вот это вот отношение такое к истории, знание, я думаю, сподвигло их на это. Спадарня Наталя, дякую вам великі. Хочу сказаць адно нашим глядачам і глядачкам. Мы задавалі пытанне, ці патрэбная вышэйшая адукацыя зараз у сучасным свеце. Яшчэ не пабачыла вашы каментары, але спадзяюся, што вы яшчэ нам напішаце, але, напэўна, варта вучыць замежныя мовы. Праўда? Дзякуй вялікі. Спадарня Наталья Дуліна была выкладніца лінгвістычнага універсітэту, лінгвістка, была з намі на канапе ў нашай раніцы. Спадзяюся, што мы трохі ўзгадалі добрыя моманты. Ну, як патрабуюць ад нас вучэбныя планы, пасля сур'ёзнай размовы патрэбны перапынак. Найлепшыя на свежым паветры, ідэальна на Падляшшы. А нас сюды прывяла загадка. Мы шукаем новага Іерусаліму на Падляшшы. Акурат тут да пана прыехалі, каб пан нам расказаў, чаму гэтае месца называецца Іерусалімам, бо непадобна трошку. Вы не знойдзеце Іерусаліма тут, бо яго і не было. А гэта месца цалкам не Іерусалім, гэта царква. Зойдзем у сярэдзіну, запрашаю вас, каб вы ведалі, бо гэта ёсць гістарычнае месца. Гэта ёсць царква, ідэя якой прыснілася простаму мужику з вёскі тут Грыбоўшчына, старая Грыбоўшчына. Мужик высніў, што яму Мацер Божа сказала, што на гэтым месцы, а гэта было яго поле, што будзе калісьці святое, што тут будзе манастыр. І ён гэтым надта пераняўся. З'ездзіў аж у Санкт-Петербург да такого бацюшкі Іана Кронштадтскага. І гэты бацюшка яму просто сказаў, што будуй, строй этот храм. То он так само шукаў правду, як і вы. Так, ён дакладна. Здарыўся цуд. Раптам у одну ноч з зямлі вырасла царква. А гэты будаўнічы гэтай царквы, гэты Ілья Клімовіч, ён гэтым не пераняўся. Ну, кажа, ну так, з зямлі вырасла, ну а што? Вапна з зямлі, цэгла з зямлі. Тут зямля, так? Так гэта тлумачу, правда? Trochę taki paranormal, nie? Jest to taki vibe. Ну, страшно, хіба що дух живе. Lubię takie miejsca, ale... Страшно, вельмі страшно. Nie. Dzionia! А гэта тое месца, вось, дзе гэты прарок жыў, так? Гэта яго хата? Калі Ілья Клімовіч пабудаваў царкву ў Грыбоўшчыне, ну, узнік канфлікт з праваслаўным духавенствам. І ён быў вымушаны неяк сваю актыўнасць накіраваць у іншае месца. Гэта было ў 1934 годзе. Ілья Клімовіч, ён тут думаў пабудаваць маленькі горад. Гэта таксама быў працяг яго того, што яму прыснілася Мацер Божа. I гэта быў пачатак, так? Так, а пасля, паверце, прыйдзе такі час, это яго словы, запісаныя. Сюды прыедуць і палякі, і рускія, і немцы, і французы,
і дакончаць гэты горад. І тут будзе манастыр вялікі. І адтуль на здымках з 1939 года хтосьці напісаў «Горад Вершалі». Шановне господарство, будзіцеся, не спіце, рачанец, паглядзіце. Ранішні вітанні ўсім нашим глядачам. До нас прыйшоў хто? Витя Шукилович. Дакладна так. А я гляджу, што Віктор прыйшоў не з пустымі рукамі, і я, канешне, мушу паглядзець. Прывітанне, Што Аліна, ты там прывітанне, Анатоль, Так. прывітанне, шановне гаспадарства. Вау, Яблычны яблыкі. спас нас ужо чакае неўзабаве, а я добра падрыхтаваўся, назбіраў яблыкаў, зёлак, каласкоў, таму сам час, каб святкаваць. Пачастуем яблычкам нашага аператара. Ігор, калі ласка, заняты. Оп, оп, оп. І даём слово Віктору. Сябры, трывае спасаўка, пост до 28 жніўня, калі будзе адзначацца спледне, успедне на свяцейшай Багародзіцы, у народнай творчасці можам знайсці гэткія радкі. Спасаўка, пералётная пташка, дзе лета летавала, дзе будзеш зімаваць, летавала ў пшаніцы, зімавала ў крыніцы, ў сцюдзёнай вадзіцы. У першы панядзелак спасаўкі, а гэта сёлета 18 жніўня, заўтра, на ўсходнім палессі пяклі спецыяльнае печыва, дужыкі, паводле колькасці душа ў сям'і. Мачалі печыва ў мёд, затым у попел і елі. Каб пазбегнуць сустрэчы са змеямі, трэба было папярэдне сказаць: лепей буду дужыкі ў попел мачаць, чым на сабе шохлю, гэта значыцца змяю дзяржаць. Ну, вось такія народныя сродкі з печывам я вельмі люблю. 19 жніўня праваслаўныя вернікі будуць святкаваць перамяненне гасподняе або вялікі ці яблычны спас. У народнай культуры гэта свята садавіны. Добры яблычак к спасу, прамаўляюць з гэтай нагоды. Як наказвае традыцыя, абавязкова трэба ў гэты дзень з'есці прынамсі адзін яблык. Раней існавала варажба з яблыкамі. Перад пачастункам загадвалі жаданне, а калі яблык аказваўся кіслы, то гэта быў знак, што жаданне не здзейсніцца. Салодкі ж яблык абяцаў шчаслівую будучыню. Была і такая варажба. Бралі 3 яблыкі: чырвоны, жоўты і зялёны. Загадвалі нейкае жаданне, а потым, нягледзячы, выцягвалі яблык. Калі быў чырвоны, то задуманае здзейсніцца. Калі жоўты, то жаданне збудзецца, але з цяжкасцямі. Калі ж плод зялёны, то варта забыцца пра жаданае. Шановнае гаспадарства, можам паваражыць, праўда, мне спатрэбіцца таксама зялёненькі яблычак. Яблычак. Што мы загадаем, Аліна? Што мы загадаем? Загадаем глобальна, каб спынілася вайна у гэтым годзе. Давай. Давай паспрабуем. Закрывай вочы. Так, і нягледзячы трэба выцягнуць яблычак. Не магу кошык трапіць. Так, можа быць гэта. О, чырвоны! Чырвоны. Значыцца, жаданне здзейсніцца. Вельмі спадзяемся, што яблычны спас дапаможа нам усе гэтыя сілы накіраваць на тое, каб сапраўды самае важнае здзейснілася ў гэтым годзе, каб спынілася вайна, а мы ведаем, што гэта прынясе добрыя навіны усім нам таксама. Так што дзякуй вялікі, Віктар. І каласочкі, і яблычкі. Спадзяемся, што гэтая варажба сапраўды будзе дзейснаю. Ну і цудоўна, дзякуй велізарны, дарагія сябры. Напішыце, дарэчы, у каментарах, ці вы святкуеце яблычны спас, ці частуецеся яблычкамі. Віктар, цябе пакінем таксама з яблычкам. У нас у сцэнаграфіі вельмі шмат яблычак. Будзем частаваць сёння з нагоды спаса і нашых гасцёў. Дзякуй, Віктар. Дзякуй вялікі. У Плімуце прайшоў фінал брытанскага чэмпіянату феерверкаў, спаборніцтва, у якім удзельнічаюць кампаніі вытворчасці піратэхнікі з усёй краіны. Над плімуцкай затокай неба расквіцілі яскравыя залпы і светлавыя харэаграфіі ад 3 камандаў. Прыгажосць уражвае, але нясе небяспеку. Піратэхніка вымагае дакладных захадаў бяспекі, а гледачам радзіць трымацца на адлегласці і не запускаць уласных салютаў побач з натоўпам. Ды памятаць пра жывёлінаў, для якіх гучныя выбухі робяцца моцным стрэсам.
Йога пад зорным небам, але не тым, пра якое вы падумалі, пад небам Ван Гога. У Лас-Вегасе запусцілі практычныя заняткі, дзе замест звыклых сцэнаў і люстэрак жывыя палотны мастака. На заняткі чакаюць усіх ад пачаткоўцаў да спрактыкаваных йогаў. Практыкі праходзяць кожную суботу. Настаўнік вядзе заняткі, а вакол змяняюцца карціны. Зорнае неба перацякае ў палявыя кветкі, марскія хвалі ў залатыя палі. Гэта не проста йога, а падарожжа па свеце Ван Гога, у якім вы частка сюжэту. У Чикаго адбыліся незвычайныя спаборніцтвы гонкі гумовых качак. З мосту на вуліцы Каламбус у раку Чикаго запусцілі 1000 жоўтых цацак, што плылі змагаючыся за перамогу ў гадавым дакі-дэрбі. Падзея мае дабрачынную мэту. Усе сродкі ад продажу сімвалічных качак і сувенірнай прадукцыі ідуць на падтрыманне спецыяльнай алімпіяды ў штаце Іллінойс. Гэта спаборніцтвы ў больш як 30 алімпійскіх відах спорту для дзяцей і дарослых з асаблівасцямі інтэлектуальнага развіцця. Новичек Паблеток, такие новины заўсёды поднимают настрой. Вот. Конечно ж, падымаюць, а мне вось ваши каментары падымаюць настрой. І Владимирович, напрыклад, піша: усе ведаюць, яблочная дыета, жадаеш есть, з'есі яблок, не жадаеш яблок, не есі. Карацей, пішыце яшчэ далей ваши каментары, нам яны вельмі падымаюць настрой. А што яшчэ падымае настрой? Спорт, рух, конечно. Фізуха. І пра сувязь ментальнага здароўя і спартовых практыкаванняў мы сёння паговорым з нашай госцю Надзеяй Дамкоўскаю, заснавальніцай платформы ментальнай дапамогі Hope Flow. Прывітанне, Надзея. Рада бачыць цябе ў студыі. Дзякуй, што прачнулася ў гэтую нядзелю, каб яшчэ абудзіць нашых гледачоў і расказаць ім шмат важнай і цікавай інфармацыі. Ну, я вот дагадлівы. Hope – гэта надзея, а flow – это што? Поток. Поток. А, поток. Это поток. Бо якби, каб быць здаровым, трэба быць у здаровым потоку. У балансе усяго таго, што адбываецца ў жыцці, так. Что такое ментальное здоровье? Чему ты, человек, который збольшага займаўся, я помню, фитнес-проектами, там, наведением себе у норму зацікавилась такой, ну, складанной темой. Як ментальное здоровье, что это такое и як его падтрымліваць? Гэта ўсё, як звычайна яно адбываецца, гэта ўсё асабістая гісторыя. Калі кожны з нас перажываў гэтыя пераезды, эміграцыю, вайну і так далей, становіцца зразумела, што не толькі фізічным здароўем гэтае здароўе наше і как бы канструецца. Стала зразумела, што ментальнае здароўе ўплывае ну так нават болей, чым простае фізічнае практыкаванне ці альбо ежа. І вось такое цікавае пытанне да вас, у адваротны бок, а што важней, ментальнае здароўе ці фізічнае, бо кожны адказвае гэта па-рознаму, як вы лічыце? Я думаю, што найважнейшы баланс. Бо калі адно з гэтых здароўяў яно будзе падкошанае, то цяжка і другое падтрымліваць. Вось у мяне так у жыцці. Вось і адказ на тэму, што такое ментальнае здароўе. Ментальнае здароўе гэта таксама баланс. Баланс праміж пачуццём, што такое атрымоўваецца, што адбываецца вось тут, унутры, якія эмоцыі я маю. І гэта не толькі пра такі увесь час радасны стан, я не ведаю, адсутнасць болю, адсутнасць эмоцый негатыўных. Не, гэта ўвогуле не пра гэта. Гэта пра магчымасць разумець, якія эмоцыі зараз ёсць у тваім целе, і як ты можаш уплываць на гэтыя эмоцыі, як ты можаш карыстацца гэтымі эмоцыямі. І нават калі ты адчуваеш нейкі гора, там, альбо жаль, штось такое, што ён таксама ёсць норму ў тваім жыцці, і ён ёсць нейкі сігнал, што штосьці зараз адбываецца ў тваім унутраным свеце. Звычайна, калі мы сустракаем сваіх сяброў, пытаем: Надзя, як ты себя адчуваеш сёння? Вось калі мы цябе запытаем, як ты сёння себя адчуваеш, раскажы нам таксама, што значыць адчуваць сябе здаровым ментальна. Вось якія прызнакі таго, што з намі ўсё ў парадку? Гэта часцей за ўсё быць у радасным стане, альбо ў такім успакоі, і большую частку часу мець такія бадзёры настрой, бадзёры лад жыцця і жаданне жыць. Па-першае, гэта жаданне жыць. У іншыя моманты могуць здарацца моманты, калі мы можам пачуваць грусць, небяспеку, і гэта таксама ёсць норма, але больш за ўсё павінна быць такая радасць і бадзёрасць у жыцці. І гэта такі спакуса да жыцця. Вось, такім іншым языком, мне кажется, што гэта можна казаць так, спакуса да жыцця. Ну вось,
психологи, как бы для многих людей, особливо для мужчин, гэта вось як бы да іх ідуць слабакі, знаешь, такія ну вот Маша не ходзіць да псіхолага. нормальные пацаны не танцуюць, па псіхолагах не ходзяць і так далее. Што б ты сказала ў адказ на такі стэрэатып на самай справе і ну якую надзею дае праект GoFlow, для каго ён, каму ён патрэбен, толькі для дзевачак или хлопцы могуць падысці, напрыклад? Вы нават не ўяўляеце, якая вялікая гэта праблема, што ў нас ёсць такі стэрэатып адносна мужчын і адносна сямей, у якіх ёсць мужчыны, што хлопчыкі не плачуць. На гэтым стэрэатыпе выхавана генерацыя за генерацыяй, і гэта прыводзіць да такіх праблем, як вялікая колькасць суіцыдаў сярод мужчынаў, якая найвялікшая за жаночую аўдыторыю. Гэта рэальна вялікая праблема, і гэта ўсё атрымоўваецца менавіта з таго, што ў нас у сем'ях няма культуры, адказнасці альбо адукацыі аб эмоцыях. Такой яшчэ на вельмі малым узросце, калі гэта яшчэ хлопчык альбо дзяўчынка, выхоўваць, што эмоцыя гэта нармальна, што плакаць гэта перажываць некаторыя эмоцыі, якія зараз ёсць у цябе, і ўсе эмоцыі, якія зараз ёсць, гэта норма. Тое, як мы іх перажываем, вось гэта ўжо можна неяк навучыць, гэта можна неяк там насталяваць унутры сябе. І наконт парады для мужчын, папросту размаўляйце з тымі, хто ёсць побач. Бо размова гэта першы інструмент, каб выказаць свае эмоцыі, каб увогуле паказаць свайму ўнутранаму свету, што ты не адзіны, і ёсць хтосьці, хто вось як вы зараз паківае, паглядзе ў вочы, альбо нават падыдзе. Прытуліць. Ох, як бывае нелёгка. Так, бывае нелёгка сапраўды. Вось калі там раніцай устаеш і ведаеш, там трэба стаць, зрабіць штосьці ў хаце, ісці на працу, а разумееш, што сілаў няма. Гэта азначае хутчэй за ўсё, што табе ўжо ў дадзены момант патрэбная дапамога. Лянуюцца, просто Ну лянуюцца. і ведаеш, я думаю, што звычайна гэта хутчэй у дарослых не звязана з лянотай. Хутчэй гэта звязана з тым, што ў нас вельмі ўжо нізкі вось гэта такі псіхалагічны эмацыйны стан, і што тады не хочацца. І, напэўна, тады трэба звярнуць увагу і шукаць нейкую дапамогу. Я ведаю, што зрабіць гэта нелёгка. Сама ведаю, бо некалькі разоў шукала сабе псіхолага, і падабраць кагосьці сапраўды цяжка. Вось знайсці ту асобу, якой і ты адкрыцца можаш, праўда? І будзеш адчуваць нейкую падтрымку і дапамогу, але я ведаю, што ёсць багата цудоўных псіхолагаў. І я думаю, што менавіта з гэтага і нарадзілася ідэя той платформы, якую ты зараз раскручваеш, якой ты займаешся, якая мае в сабе вельмі шляхетную мэту, дарэчы. Так, ўсё сапраўды так і з'яўляецца, бо іншым часам, калі размаўляеш са сваімі сябрамі, разумееш, што хтосьці і хацеў бы, альбо, напрыклад, вось той прыклад з мужчынай, які там не можа дайсці. Іншым часам проста не хапае першага кроку. Куды пайсці? Як многа пытанняў становіцца на шляху, каб проста дайсці да тэрапіі. І гэтае пытанне, гэта іншым часам такія непераадольныя бар'еры, праз якія чалавек проста не можа пераступіць, калі ён у стане дэпрэсіі альбо там іншых станаў. Гэта немагчыма у такім уязвімым стане. І таму мы зрабілі такі кароткі шлях да тэрапіі, і для нас гэта не проста пра місію зрабіць свет больш здаровым. Гэта пра тое, каб даць кожнаму шанец паспрабаваць і зразумець, ці яго гэта. Бо я, напрыклад, маіх блізкіх знаёмых, я ведаю такія гісторыі, калі людзі разумеюць, што тэрапія ўвогуле не пра іх, і гэта таксама нармальна. Такое таксама можа быць, што тэрапія не падыходзіць, альбо штосьці супыняе ўнутры. Але паспрабуйце. І вось мы той агрэгатар, які дапаможа паспрабаваць, а пасля знайсці сваё і зразумець, што з гэтым працуе. На пачатку праграмы ты казала, што вось гэты новы праект твой, як на самай справе усе твои праекты нарадзіўся з твайго ўласнага досведу, да? Раскажы, калі ласка, вось на тваім досведзе, якім чынам на псіхаэмацыйны стан уплывае фізічная актыўнасць? Вельмі прамая сувязь, бо цела і наш эмацыйны стан гэта такі, як можна сказаць, такі прамы мосцік, і ўсё ўплывае і ў тым, і ў другім напрамку. І калі мы працуем з целам, то першы такі самы зручны варыянт, як зрабіць свой ментальны стан наймага лепш, гэта папросту спорт. Але тут трэба яшчэ разумець, што спорт бывае розны. Як мы звычайна думаем, што спорт гэта там пайсці ў трэнажорку, ці штосьці там па лыжне пакатацца, ці гэтак далей, спорт бывае розным. Ёсць спорт высокіх дасягненняў, ёсць проста фізкультура.
Дык вось, хапае проста фізкультуры кожны дзень, актыўнасці звычайнай, што можна назваць звычайным фітнесам і гэтак далей. Ёсць такая розніца, што фітнес можа быць аэробныя трэніроўкі і анаэробныя трэніроўкі, калі наша сэрца качае кроў і кісларод, альбо проста мы такія робім напружныя такія сілавыя трэніроўкі, гэта больш аэробныя. Яны ўплываюць таксама па-рознаму. Вось калі мы трэнуемся, каб наша сэрца бухала часцей, гэта заўсёды больш пра супакаенне, гэта заўсёды больш пра насычэнне нашага арганізму кроўю, і калі мы выходзім з прабежкі, мы заўсёды адчуваем такі больш бадзёры стан, бо гэта працуюць эндарфіны, якія нармалююць наш стан і робяць яго больш такім трывалым. Все, што касаецца дэпрэсіі, трывогі, знішчаецца ў гэты момант, і мы адчуваем сябе такім больш энергічнымі і бадзёрымі. Цяпер я зразумеў, чаму мяне, як вось 3 гады я пераехаў сюды, накрывала там смутак па радзіме, нейкая дэпрэсія. Я выходзіў у парк і гуляў гадзіну, паўтары, пакуль не наступала хороший настрой. Інтуітыўна ты выбіраў тую актыўнасць, якая табе была карысная. А можа, ёсць нейкія практыкаванні, такія хуткая дапамога, ведаеш, там нешта такое зрабіў, каб палепшыўся твой настрой, там, не знаю, седзячы за кампом, калі няма нават. Ёсць, конечно. На канапе, з раніцай, з кубачкам кавы, кубачак адставім, і што зрабіць? Калі мы пачуваем, напрыклад, бо ёсць розныя станы, не толькі дэпрэсія, а такія больш звычайныя да нас, там, альбо трывожнасці, штосьці далей, то першае, што трэба зрабіць, гэта паставіць ногі цвёрда на пол і ніколі не закідваць ні штосьці далей, а проста вельмі цвёрда, каб ногі стаялі. Гэта тое ж самае касаецца яшчэ і нашай агульнай позы, гэта ўсё заўсёды такія адчыненыя рукі, адкрытыя плечы і гэтак далей. Гатовы да ўсяго. Ага, так, ужо адчуваецца. Ёсць такае добрае практыкаванне, я вельмі яго люблю. Гэта калі мы кладзем свае рукі адну на одно плечо, другое на другое плечо. Так, і тут можна зрабіць 2 варыянты. Калі ёсць моцная трывога, можна папросту сябе паабдымаць і так пасціскаваць нават, каб пачуць гэты кантакт з целам і вярнуцца ў сучасную рэальнасць, выйсці з мысляў у цела. Гэта першая задачка. Другая задачка – гэта нармаляваць наш пульс і тое, як працуе наша сэрца ў гэты момант. І мы робім так, мы гэтую ладошку кладзем пабліжэй да сэрца, гэтую таксама падымаем, і зараз у вельмі павольным стане пачынаем адна за рукой, адна, другая, папросту стукаць. І гэта робіцца ў такім павольным стане, як б'ецца сэрца. Як б'ецца сэрца. Так. Гэта нас супакойвае. І мы такім момантам супакойваем сябе. І калі мы да гэтага сябе паабдымалі і атрымалі такую паддзержку ад саміх сабе, гэтыя утульныя моманты кранальныя з дзяцінства, якія мы памятаем з нашымі бацькамі і так далей, а пасля вельмі павольна на рух сэрца, на гэты біт супакоілі сваё сэрца, то вы значна пачуеце, як мяняецца ваш стан. Слухай, правда працуе. Я вот, калі кладу рукі сюды, мне хочацца зрабіць вось так. Я вось такога практыкавання не ведала, але калі у меня здараецца нейкая суперстрэсавая сітуацыя, я сабе кажу, дыхай. Так. І беру такі проста глыбокі, павольны вдох павольны і выдох. І я ведаю, што некалькі такіх таксама дазваляе мне вельмі хутка нармаляваць вось гэты ўзровень стрэсу, які там картызол скоча, і ты яго можаш хоць трошачкі панізіць і апанаваць сітуацыю. А вось медытацыя, ці ты на сваім досведзе правярала дзейснасць гэтых практыкаванняў, такія, которые не зусім фізічныя і не зусім эмацыянальныя, і палажэнне цела, і дыханне, і канцэнтрацыя? На самой справе медытацыя гэта для мяне, напрыклад, для мяне, гэта не так-то проста. Бо медытацыя гэта адсутнасць актыўнага мыслення, гэта не практыкаванне фізічнае, гэта адсутнасць такого ментальнага мыслення, гэты рой мысляў узяць, так, выветрыць з сваёй галавы. І гэта складана. Вось як ты зараз удыхаеш, гэта непроста. Але гэта трэнуецца. І гэта трэба трэнаваць. Гэта той стан, які ўвогуле не з некімі
там найвышшымі практыкамі альбо іншаземнымі культурамі асацыюецца. Гэта той стан, які павінны быць у жыцці кожнага. Калі вы проста можете знайсці хвілінку для сябе, знайсці ціхае месца, дзе ніхто не будзе вас турбаваць і гэтак далей. Не будзе ні кот, ні дзеці, ні муж з жаной, ні штосьці такога. Ні навіны, ні гаджеты, ні пушы і нотыфікацыі, гэтак далей. Гэта будзе проста хвілінка, дзе вы сядзеце. Не один з другім, а один асобна. І папроста зачыніце вочы і папытайцеся не думаць ні аб чым, а толькі аб нейкай адной мыслі. Гэта можа быць слова, гэта можа быць некае пачуванне. Нібыта, напрыклад, вы можаце ў гэты момент сканцэнтраваць сваю увагу на тым, што чуе ваша каленка правая пад тканінай, пад джинсай. І ўвесь час канцэнтравацца толькі на гэтым пачуцці. І так пабыць у гэтым стане 10 хвілін. Гэта ўжо будзе медитацыя. Я паспрабаваў ні аб чым не думаць і падумаў аб тым, што Надзя так добра расказвае вось пра ўсе гэтыя простыя практыкаванні. Я думаю, недарэмна яна стварыла гэту платформу, і людзі сапраўды пойдуць, я думаю, ўжо ідуць і атрымліваць вось гэту дапамогу, каб сваё ментальнае здароўе, каб оно было раўнаважана. Дзякуй вялікі, Надзя, што завітала да нас. Дарагія сябры, мы заклікаем усіх вас пашукаць наш беларускі дзен, знайсці вось гэты спакой, знайсці ў сабе гэты баланс і гэтую энергію. І напішыце, калі ласка, ў каментарах, што вы робіце дзеля таго, каб вось вяртацца ў сабе, каб адчуваць сябе лепей, што вы робіце. Я ведаю, што некаторы капаюць у градку, напрыклад, не? А ты што робіш? А я зараз выгульваю сабачку. У мяне з'явілася сабачка Мока, і я чалавек, который, я не вельмі так ухваляў, каб жывёлы хатнія былі. Яна дае столькі радасці і прымушае мяне выходзіць на прагулку, бачыць, ёсць вынік. Так што вот так. І асабліва добра нам рабіць всякія практыкаванні, там, рухі пад музыку. Поэтому для вас хіт беларускага выканаўцы «Абсенту». Вау! Дарагія сябры, канешне, гэта раніца з Белсатам, і мы з Анатоліем Шырвелем пачынаем яе, а далей рэкладні працягваем яе разам з вамі.
Нагадаю, пытаем мы вас сёння пра вышэйшую адукацыю, ці абавязкова яна ў сучасным свеце, а мо яна вельмі патрэбная і нават не адна. Пішыце, што вы думаеце наконт гэтага. А можа і не патрэбная, таму што ёсць шмат вядомых людзей, якія скалацілі велізарныя фартуны, шмат грошай зарабілі зусім без адукацыі. Іх нейкія прыродныя здольнасці проста ёсць. Ну а мы павядзём зараз, што нас чакае найбліжэйшым часам. Гарадскія легенды, прывіды і скарбы горадні. Ці ведалі вы пра сапраўдныя таямніцы каралеўскага гораду? Падарожжа па Амазоніі захапляльнае і небяспечнае. Агарод з гуркамі, бельгійская мара беларускі. Музычны густ, уразлівасць падлеткаў, эфект натоўпу. Абмяркуем скандальны канцэрт Макса Каржа. Дарагі сябры, я вельмі дзякую ўсім тым нашым каментатарам, якія пішуць у чаце, асабліва Владзіміровичу, які сказаў: не хвалюйцеся сённяшнімі стрэсамі. Заўтра будуць наступныя. Вось. А Света піша пра тое, што я вяжу і супакойваюся. Гэта мой дзен. Света, прывітанне. Я вязаць не ўмею, але здагадваюся, хто гэта можа пісаць. Я здагадваюся, што гэта за Света можа быць. Вось. І пішуць таксама пра танцы, што танцы таксама вельмі добра, можна рухацца і супакоіцца. Так што пішыце далей і пішыце пра вышэйшую адукацыю. Якая адукацыя зараз насамрэч патрэбная? Ну так, але адукацыя гэта не таямніца, але сёння мы паразважаем і пра таямніцы, так? Конечно, мы паразважаем пра таямніцы, таму што на другую гадзіну нашай праграмы да нас прыйшоў, пачынаем разам з госцем, вельмі цікавым чалавекам, я б сказаў бы, выкшталцоным, такім шляхетным, элеганскім, да? З намі Васіль Калач. Актор, рэжысёр, гістарычны рэканструктор і гарадзенец. Гарадзенец. Так. Опять гарадзенцы тут, як вам задрошу. Так, дакладна. Я асабліва рада цябе вітаць, і тым больш маё сэрца радуецца, Васіль, што паразмаўляем пра нашу любёную гародню. Прывітанечка. Прывітанне. Прывітанне ўсім нашым гледачам і слухачам. Пра гародню размаўляць заўсёды прыемна. Як кажуць у нас у Беластоку, ужо ёсць гарадзенская мафія. Ну так там же паветра, кажуць, далятае з гародні на Беласточчыну. А вось, Васіль, што ў легендах гарадзенскіх прыцягнула цябе вось з самага пачатку? Ці было нейкае асабістае адкрыццё альбо падзея? Вот як так это сталася? Оба, буду займацца легендамі гародні. Не тое, што я імі так спецыяльна прафесійна займаюся. Просто аднойчы мне прыйшла ідэя зладзіць такую праграму на Белсат, не на Белсат, выбачаюся, на YouTube. Праграму на YouTube. Але можа варта і на Белсат. Хацелася на Белсат, але Белсат не прапанаваў грошы, таму дзе знайшлося, там і зрабілася. Гародня 11:27, гарадзенскі канал. А пачалося ўсё яшчэ з юнацтва, дзяцінства, калі вось у 90-х, і, дарэчы, вось гэта легенда на Гродна 11:27 на канале, яна апісана в апошняй праграме Юрыдыка, байкі Нёманскага дна. Гэта легенда пра Кёля. Ці Келя. Ніхто не ведаў, хто гэты персанаж. Вось у 92-м, 93-м, 94-м уся гародня была запісана графіці Кёль-петух. Ці вось гэты значок пеўня, гэты турэмны кружочак з кропачкай. Мясцовы нейкі графітчык. Ніхто не ведаў, хто такі Кёль. Было запісана ўсё. Парты ў школе, прыбіральні, слупы, усе плоты, ўсё было запісана. Ніхто не ведаў, хто гэты Кёль. Але ўсе імкнуліся яго абразіць чамусь. Але ўсе імкнуліся яго абразіць. Даходзіла да таго, што адзін вядомы гарадзенскі музыка ўжо напрыканцы 90-х, калі яны з рэпетыцыйнай кропкі кагосьці праважалі на тралейбус, крычалі: «Пакуль, Кёль! Бывай, Кёль!» І ўсе глядзелі. Разабраўся, хто гэты Кёль? Дзе ён, гэты Кёль? Разабраліся, хто гэты Кёль. Акурат пасля выхаду праграмы разабраліся, хто такі Кёль. Аказваецца, што быў насамрэч такі чалавек, вучыўся ён у аграрным універсітэце, тады яшчэ сельгасінстытуце. І проста ён быў такі нееглы, што яго аднагрупнікі ўзялі і вырашылі так абразіць. І на ўсім шляху, ну і так падкалоць трошачку, на ўсім шляху ад універсітэта да яго дому яны
панапісвалі кёль-петух. А потым гэта пайшло ў традыцыю. Ніхто не ведаў, што гэта, проста гэты сігнет пісаўся. Але гэта вось такая сучасная беларуская легенда, гарадзенская легенда, але мы маем багата і гістарычных легендаў, якімі горад ганарыцца. І давай распавядзем нашым гледачам і гледачкам з іншых гарадоў, каб яны таксама больш даведаліся пра гародні. Якая твая улюбёная гарадзенская легенда? Моя улюбёная гарадзенская легенда. Яна звязвае сярэднявечча і сучаснасць. Легенда палягае ў тым, што там, дзе стаіць помнік танк, вось гэты Т-34 мадыфікаванай чэшскай вытворчасці, а зусім не той, які ўрываўся ў гародню, ну, зразумела, што пад гэтым танкам ад часоў Вітаўта была грамадская прыбіральня, якая адносілася да рынку і сеннага рынку. Яна акурат паміж імі вось гэтае месца. Сенны рынак гэта сучасная рынак, гэта сучасная плошча савецкая, а сенны рынак гэта вось за гатэлем Нёман. І вось акурат ён стаіць там, дзе стаіць, і калі была перабудова плошчы менавіта ў 2006 годзе, пачалі капаць, выкапалі, пайшоў дождж, і такі смурод разліўся па цэнтры гародні. Сімвалічна. Сімвалічна. І вось дакументальна не пацверджана, ці была там прыбіральня ці не, але неяк так вось падаецца, што... Не бывае дыму без агня. Мяне вельмі цікавіць прырода гэтай з'явы, як гарадская легенда. Чым гэта адрозніваецца ўвогуле ад чутак і, ну, а як альбо гістарычных фактаў. І ці гісторыкі штосьці маюць супольнага? У нас цэлая плеяда цудоўных гарадзенскіх гісторыкаў. Ці яны таксама прыкладаюць сваю руку да легендаў гарадскіх? Гісторыкі прыкладаюць. Вось акурат гарадзенскія гісторыкі вельмі моцна прыкладаюць гэтую руку. Не буду агучваць імёны, таму што ўсё ж такі большасць маіх сяброў зараз у Беларусі і проста з мэтаў бяспекі. Але ёсць нейкі механізм, я не ведаю, там працэдура, як адбываецца, што факт нейкі становіцца легендай, а можа нават і міфам. Ну, вельмі проста. Вось быў факт. Спалілі ў гародні чараўніка з сімвалічным імём Максім Знак. Напрыканцы 17 стагоддзя спалілі чараўніка за тое, што ён прокляў коз адной жанчыны. Ну, нібыта пракляў коз адной жанчыны. Там цэлая дэтэктыўная гісторыя, таксама яе разбіраю. Але як гэта легенда, як гэта пераўтварылася ў легенду? У тым жа 2006 годзе, калі пачалі перакопваць гэтую плошчу савецкую, рынак, там захаваліся цалкам выдатным стане падмуркі палаца Радзівілаў. І гарадзенскія актывісты раскідалі па ўсяму цэнтру гародні улёткі з надпісам аб тым, што тут быў спалены чараўнік, які пракляў гэтую зямлю, і хто будзе яе капаць, атрымае гэты праклён да 10-га калена, ці там дакладна тэкста ўжо не памятаю. І атрымалася што? Выйгралі час. Будаўнікі прыйшлі, убачылі гэтыя лістоўкі, а не. Гарадзенскія капаць не хацелі, паклікалі Валожынскі, пэўна, не? 2 тыдні выйгралі, і тым часам прабілі такі ўсё ж такі ў выканкаме захаванне і кансервацыю гэтых падмуркаў. Вось ты нам і расказаў, як такія легенды гарадскія распаўсюджваюцца. Але ў нас ёсць і рамантычныя легенды, вельмі прыгожыя, прыстойныя, пра караля, які там таемнымі сходамі меў з палаца. Ну, гэта цалкам байка, таму што это акурат першая серыя у плейлісце гэтай маёй праграмы «Байкі Нёманскага дна». Акурат пра Нёманскае дно і ідзе. Наш замак стаіць на вышыні 25 метраў ад узроўню вады. На адлегласці 30 метраў, калі браць ускосную лінію да Нёмана. Ад замка да наступнага берага, да левага берага, 150 метраў. Як паўтары землекопы ў сярэднявеччы могуць пракапаць такі тунэль, і каб пра яго яшчэ ніхто не ведаў? Слухай, ну для караля, чаму б не? Так, але аб гэтым, безумоўна, засталіся бы звесткі і парэшткі таго тунэля. Я ведаю такую рэч, што калі ёсць палац, то абавязкова ёсць падземны ход, который вядзе альбо ў іншы горад, а можа нават у Вільню.
Ну так. Вось ёсць версія, што гарадзенскія сутарэнні яны вандруюць па горадзе, з'яўляюцца то тут, то там. І нават не толькі па горадзе, але па ўсёй Беларусі. Так. Ну, зноўку, ідзе распаўсюд праз нейкія чуткі, вось легендаў пра сутарэнні, таму што хадзіла нават легенда аб тым, што пад рынкавай плошай, вось пад савецкай, ад кляштара ізуітаў, які зараз турма, ёсць цэлы падземны горад, дзе катаржане штосьці робяць на абаронку. І калі ты сядзіш у грамадскай прыбіральні, якая ж існавала, то было чуваць, як яны б'юць малаткамі, як грукочуць нейкія станкі. Но сур'ёзна ўсё гэта. Вельмі сур'ёзна, просто неверагодна сур'ёзна. Зноўку легенды пра зданні гарадзенскага замку. Яны з'явіліся, насамрэч, з'явіліся ў 20-х гадах 20-го стагоддзя. Калі п'яныя афіцэры, а там былі афіцэрскія інтэрнат і сталоўка, п'яныя афіцэры, зразумела, бачылі прывіды. Ну, але ж там столькі у гародні, так я памятаю, столькі гістарычных будынкаў. Белая сінагога, Калужская царква, той же самы палац, дзе адрокся ад улады апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. З гэтымі месцамі ці ёсць якія-небудзь гісторыі? Вось як мне, не гарадзенцу, мне вельмі цікава. Цікавая гісторыя з прыканца 90-х, калі гарадзенская вялікая сінагога яшчэ толькі была перададзена габрэйскай абшчыне і яшчэ не была пераўтворана ў сінагогу. То бок стадыя ад моманта перадачы да пачатку ремонту. Адзін мой знаёмы падпрацоўваў там вартаўніком. Пры тым, што па нацыянальнасці ён рускі, з Сібіры. Малады, зусім там колькі, 17 год парню, яму далі проста падпрацаваць трошачку. І ён біў дубінай рэнешнікаў, якія спрабавалі гэтую сінагогу пашкодзіць і зняславіць. Ну, бачыш, вот ён любіў проста прыгожае. Ну, ён любіў прыгожае, так. Насамрэч, вось я мяркую, што гарадскія легенды – гэта падстава, выдатная падстава для такога моцнага брэнда. Мы ведаем, што мы часта кажам, у Гродна ўсё годна, так? Мы ведаем, што ў Гародню прыязджаюць вельмі шмат турыстаў і зараз, і раней. Яны трохі змяніліся, зараз з іншых краёў прыязджаюць гэтыя турысты, больш з усходу, скажем, але тым не менш, як гарадскія легенды могуць падбудоўваць цікаўнасць да розных месцаў. І ці мы адпаведна выкарыстоўваем вось гэтыя легенды для таго, каб яшчэ больш прыязджала турыстаў, каб, можа, грошыкі зарабляць і гісторыю нашу расказваць. Бачаюся, што перабіў. Мне падаецца, што мы неправамерна гэта ўсё выкарыстоўваем. Зноўку, у Беларусі ёсць вельмі шмат абмежаванняў з боку уладаў на гэты пункт. Але я праводзіў нелегальныя экскурсіі па гародні, калі ўжо ўсё было забаронена, быў такім падпольшчыкам культурніцкім да моманту выезду. І гэта карысталася неверагоднай папулярнасцю, таму што я не гісторык па адукацыі, я проста цікавіўся гарадскімі байкамі, легендамі, і я гэтыя байкі акурат турыстам распавядаў. Па выніку я быў адным з самых паспяховых экскурсаводаў, патаемных экскурсаводаў па гародні. Легендарны экскурсавод, я б так сказал. Ну, не легендарны. Да мяне нават губазікі спрабавалі запісацца на экскурсію. Выкрыў? Іх вельмі лёгка выкрыць. Яны такія, троху неразумныя. Можа, КДБшнікаў, можа бы, і не выкрыў, а губазікаў лёгка. А хто прыходзіў на гэтыя экскурсіі збольшага? Збольшага гэта сем'ямі, і збольшага, канешне, беларусы, бо абмежаванні ковіду дазвалялі ездзіць толькі па Беларусі, а, зразумела, гародня гэта перліна у турызме, унутраным турызме нашай краіны. І было вельмі шмат людзей. Яшчэ да пачатку вайны здараліся і расіяне. Для іх наогул заўсёды было вельмі дзіўна, што караля можна абіраць? А божачкі, а каралю рабілі ўскрыццё? І вось у гэтым вось будынку?
Ну, насамрэч, как бы, магчыма, і не ў гэтым. Дакладна ніхто Але не ведае. легенда кажа, Але легенда гарадзенскай баторыўкі існуе, і гэта рэальна спрыканца 16 стагоддзя будынак камяніца захавалася. Супер. Дарагія сябры, наша гісторыя хавае столькі смакаў, столькі дэталяў цікавых. Дзякуй велізарны, Васіль, што раскопваеш і не даеш памерці гэтым гарадскім легендам. І прыйшоў да нас іх расказаць. А мы запытаем таксама нашых гледачоў і гледачак, ці ў вашых гарадах, вёсачках, мястэчках ёсць таксама свае легенды. Падзяліцеся абавязкова ў каментарах. Я нават хочу захвоціць да больш такіх актыўных крокаў. Васіль мяне натхніў тым, што трэба збіраць гісторыю таго месца, дзе ты жывеш, распавядаць іншым, і так нараджаюцца гарадскія легенды. Вось. Ну, а ўсім нашым гледачам мы таксама прапануем яшчэ і турызм. Знаёмся з іншымі месцамі, але турызм віртуальны. Выправімся на Амазонку з нашым Сашам Гойшыкам. Амазонія – гэта асобны свет, які вабіў мяне даўно. Вы толькі ўявіце, рака тут часам шырэйшая за мора, а ў джунглях жыве кожны 10-ы від жывёл на планеце. Вёскі настолькі ізаляваныя, што дабрацца туды можна толькі на лодцы, і то не заўжды. Ёсць у гэтым нешта блізкае да нашага Палесся. Толькі вось маштаб іншы. Увесь гэты лес у 20 разоў большы за ўсю Беларусь. Недарэмна Амазонію называюць лёгкімі планетай. Прывітанне, сябры! Я, Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння разам з вамі мы перасячэм бразільскую Амазонію, унікальны рэгіён, дзе ўсё жыццё звязанае з самай паўнаводнай рэкой на зямлі. На стык трох межаў – Калумбіі, Перу і Бразіліі – я прылецеў з Багаты. Па зямлі перасёк бразільскую мяжу, купіў гамак і квіток на паром. Мяне чакалі цэлых 3 дні падарожжа да Манаўса, галоўнага горада ўсёй Амазоніі. Наперадзе былі 1000 кіламетраў падарожжа. Жыццё на пароме – сапраўдная прыгода. Гэта супесь кемпінга, начнога клуба і мыльнай оперы. Спіш у гамаку пад гукі імпрэзы, якая не спыняецца нават ноччу. Бразілія, напэўна, самая вясёлая краіна ў свеце. І тут, як у фільме, да нашага парома падплывае кацер з вайсковай паліцыяй. Узброеныя людзі з сабакамі падымаюцца на борт і уважліва правяраюць ва ўсіх рэчы і дакументы. У аднаго з пасажыраў знайшлі ажно 50 кілаграмаў какосу. Яго затрымалі, і наш парадны круіз стаў значна больш рэальным. Амазонія – галоўны маршрут наркатрафіку з Калумбіі ў Бразілію. Па дарозе паром спыняўся ў маленькіх паселішчах, дзе дамы стаяць на сваях і дзе жыццё круціцца вакол вады. А калі мы не прычальвалі, людзі самі падплывалі да нас на сваіх чоўнах, прадаваць бананы, рыбу, какосы. Краявіды наўкол проста неверагодныя. Настолькі прыгожых світанкаў і заходаў сонца я, напэўна, не бачыў больш нідзе. Каля Манаўса адбываецца сапраўдны прыродны цуд – зліццё двух рэк – чорны Рыо-Негра і мутна-жоўтыя Амазонкі. Яны цягам некалькіх кіламетраў цякуць побач, не змешваючыся. Манаус – сапраўдная перліна, якая ўжо пацямнела. Калісьці тут быў каўчукавы бум, і горад пабудавалі як маленькі Парыж. Тут нават ёсць копія парыжскай оперы, тратуары з мазаікай і архітэктура, якую не чакаеш сярод джунгляў. Пасля Манаўса я накіраваўся далей, на поўнач у Венесуэлу. І вось менавіта там мяне ўпершыню за ўсё падарожжа абрабавалі. І зрабіла гэта паліцыя. Падрабязней пра мае амазонскія прыгоды чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатам. Штосьці я згубілася ў сцэнару, і вось мы запросілі, не маглі адпусціць Васіля і запросілі яго застацца разам з намі. Ну і да нас прыйшоў Андрэй, такі дарэшце дайшоў до нас Андрэй з нашымі СММ навінамі. Сёння пра што пішуць нашых гледачы ў соцсетках? Каментары пра Васіля былі? Пра Васіля будуць каментары, пра іх я распавяду троху пазней. Васіля не адпускаюць нашы гледачы. Васіль, зараз я буду распавядаць ты пра старыя легенды нейкія, а я пра сучасныя, пра тое, што я знайшоў у беларускіх соцсетках. Галоўная навіна гэтага году, я не пабаюся гэтага слова, гэта кепскае надвор'е. Так, кепскае надвор'е. Безумоўна. Беларусы скардзяцца на ўраджай у сацыяльных сетках, кажуць, надвор'е летам было не тое, як чакалі, таму і на палетках вырасла небагата. Але беларусы не былі беларусамі, каб не паставіліся да любой праблемы, тым больш такой, з гумарам. Закаткі-то рабіць трэба, ніхто не адмяняў, так. Ну, а як-то выкручвацца таксама трэба, таму давайте паглядзім, як это робяць беларусы. Што катаюць? Вот и я дождалась урожая, закатала баночку ассорти. Смотрите, красота какая.
Ну, і як вам такой асорті? Что-то там ничего не было. Нет, только Там був гурок. кроп. Був Один кропчик, кроп. та, і, здається, гурочок. Ну, якое лето, як кажуть, Это был не засолка, это был компот з огурка. ну, але смачно. Ідемо далей. Ведаеце, часто на плотах прыватных домоў, там на вёсках і паўсюль пішуць «Асцярожна, злы сабака». Яшчэ любяць беларусы пакпіць з гэтага там по типу «Асцярожна, злы гаспадар» або там яшчэ як-небудзь. Кепскі кёль. Так, але вось такога незвычайнага ахоўніка хаты заўважылі ў беларускай глыбінцы, дарэчы, на Гарадзеншчыне. Нехта праходзіў міма адной з хатаў, чагосьці падворка і заўважыў народную творчасць, якой вырашыў падзяліцца ў сацыяльных сетках, а мы падзелімся з вами. Заўважце, што з такой аховай ніводны злодзей не пракрадзецца ў двор. Глядзім. Так. Ого. Паглядзіце, ну, страшна? Скажыце шчыра. Хороший такі. Але сумныя вочки нейкія. Сумныя вочки, это чалавек на працы, таму што знаходзіцца. Собака-дэсантнік, мабыць, гэта Мар'іна Горка. Так, Мне казалі на Гарадзеншчыне. ну і ідзем далей. Наступнае відэа патрабуе тлумачэння. Мужчына ў адным з гарадоў проста ішоў па вуліцы і заўважыў нешта вельмі дзіўнае. І ён вельмі здзівіўся аўтамабільным нумарам. Што гэта такое, я не ведаю, гэта таксама патрабуе тлумачэння. Напішыце ў каментарах, што гэта можа быць. Давайте паспрабуем адгадаць. Я ўжо баюся. Давайте разгадаем гэтае разам. Глядзім. Совпадение номера 5500, 5500, 5500. Здесь что у нас? Ой, 5500. Блин. Все тут 5500. Так, ваши прапановы, что это такое? Я думаю, что гэта просто факт у скарбонку Васевых гарадскіх легендаў. Я думаю, что он раскапае и расскажет нам наступным разом. Наўрад ці. Я не могу поехать в Беларусь. Я думаю, что это нейкая вайсковая частка так зашифравана, и яны могуць один нумар мець на ўсіх На машинах. Віцебшчыне нешта такое. Ну і давайте завершым нарэшце. Мы вельмі любім відэа пра нашу краіну і заўсёды іх паказваем, а найбольш мы любім такія відэа, якія робяць пра нашу краіну замежнікі. І вось на гэтым тыдні вядомы амерыканскі блогер з мільённымі праглядамі Джош Кейхіл наведаў Беларусь. Ён авіаблогер. Ён цікавіцца рознымі самалётамі, і ў Беларусі падавалася б, што яго магло зацікавіць, а яго зацікавіў аэробус, які купілі ў абуход санкцыяў. Такая вот дзіковінка для замежнікаў у Беларусі. Але нас цікавіць ягонае меркаванне пра нашых людзей. У 30-хвілінным роліку у адным з момантаў ён кажа: у беларусаў спосаб мыслення і светапогляд насамрэч вельмі заходні. Тут больш адчуваецца, што ты у Будапешце ці Празе, чым дзесьці у якім-небудзь расійскім горадзе, асабліва калі размаўляеш з маладым пакаленнем. Вось такое яго меркаванне. А яшчэ адна рэч, якую сказаў вось гэты блогер, гэта стаўленне насельніцтва да уладаў. Ён пагаварыў з людзьмі ў горадзе і, цытую вам, кожны, літаральна кожны, з кім я размаўляў пра палітыку, казаў, што Лукашенко абсалютны вар'ят, што ім сорамна за яго, што ніхто за яго не галасаваў і ён не павінен быць пры ўладзе. Итак, дорогие сябрыці, вы гэта ему казалі, наши чатлане. Так. Ну-ка напишите в комментариях, ці вы размаўлялі з гэтым амерыканскім блогером і да распавялі ему сапраўдныя адносіны. А я подумаю, як ён здзівіўся, якіх памераў павінна быць дзірка ў санкцыях, каб самалёт праляцеў. Ну так, тым больш ён яшчэ дадае, што калі ён быў таксама ў Расіі, можна знайсці тых, хто любіць уладу пуціністаў, а кажа, што ў Беларусі гэты блогер, калі згадваеш улады пры беларусах, усе кажуць, што яны вар'яты, і ніхто за іх не галасаваў, нікому яны не патрэбны, яны просто клоуны. Вот так вот. Это не мы сказали, это сказаў блогер амерыканскі, напэўна, калі ўжо... Але мы таксама можам сказаць. По умению мыслить свободно белорусы давно европейцы, правда, Вася? Кто твой улюбённый блогер? Мой улюбённый блогер? Я сам. Не, я не блогер. Я блогераў не ведаю. Не ведаеш? Я старамодны чалавек. Я аглядаю праграму на Ютубе як кіно. Вось бачыце. Ну, таксама не кепскі. Эстэт, бацінка. Карацей, калі вы любіце эстэтыку, напішыце абавязкова каментары пра Васіля, такога аліганскага, шарманскага пана, які завітаў да нас з гародні. Вось, а мы чакаем Андрэя таксама вельмі хутка з гэтымі каментарамі, пачытаем і, канешне, паспрабуем адказаць. І пра вышэйшую адукацыю таксама пішыце, яшчэ пішыце, таму што вельмі цікава, ці патрэбная на сёння, альбо колькі патрэбна вышэйшых адукацый. Але яшчэ мы маем трошачкі часу, каб зрабіць самую важную справу беларуса. Ты якую? Якую? Зазірнуць, што робіцца на лецішчы. Цікава, нават калі гэта не тваё лецішча, таму давайте глядзець.
Я травмирована дачами, огородами. Ревень, грубики, мята, картошка, копание. Клубника, редиска, фасоль, тиква. Ну, муж у меня такой очень веселенький в этом плане. Здесь смородина растет. Груши. На самом деле это местные сорта прямо из нашего города. На наших 3 сотках есть 1,5 сотка огорода. Поехали. Я попробовал вот эти морковка посадить, но мы уехали на каникулы. И вот такой бардак теперь у меня. Но смотрите на этот сорняк. На самом деле можно его есть. Это не сорняк, это вид шпината. Это то, что ели у нас в Средневековье, до того, как крестоносцы принесли шпинат с Иерусалима. Он такой красивый. И растет как сорняк. Можно его есть. Прямо так. Когда я учился в Минске, меня пригласили на дачу, отдохнул, там баня, вот. Но у каждого был свой маленький огородик. Это, я считаю, очень здорово на самом деле. В Бельгии у нас нет вот такого понятия, как дача. Очень редко, что у людей есть там 2-й дом где-то в деревне, где они вот летом идут отдыхать и делать огород. Сейчас, особенно после ковида, все люди стараются вот купить дом, где есть маленький участок земли. Огород, все это выращивать чуть-чуть. Это очень модно. Здесь в соседнем городе, когда ребенок родится, город в подарок дает либо яблоню, либо грушу. Теплицу. Как у моего дедули. Да, вот. Это у нас будет upcycle. Маша только что сказала, что это не upcycle, это как у деда. Я все это нашел. 2 года их собирал. Это на самом деле тоже прикольно посмотреть на этот огород, потому что он не совсем бельгийский в плане того, что у нас растут типа огурцы, это у нас совсем не модно. Ну, люди не выращивают. Да, но плюс на самом деле Жерем... Это потому что тебе нравится. Огурцы. Да, это у нас не тема совсем. Не маринует, а солит. И причем он смотрит в интернете всякие рецепты от всяких монахов каких-то, что нужно там. От бабулей, да. От бабулей всяких, что нужно какое-то положить. Он квасит капусту. Буряк тоже у нас вот, люди в основном не едят. Это потому что, да. Да. Но я люблю. То есть очень многие вещи, я очень люблю готовить, и люблю еду и продукты. И очень многие вещи Жерем делает... Потому что я прошу или я покупаю семена, и укроп, которого нету в бельгийской кухне, его нету. Красотка, да, а не огород. Все в процессе еще. С голода мы не умрем. Дарагія сябры, пасля лецішча хочацца адразу абмеркаваць нешта вельмі важнае. Напрыклад, такі-небудзь канцэрт. Напрыклад, нейкага Макса Каржа, які адбыўся ў Варшаве і нарабіў шуму не толькі тут у Польшчы, але і як бы і паўсюль, я думаю. Ну, соседкі ж працуюць. Абсалютна. Соседкі не сціхаюць да гэтага часу. Пішуць. Як ставіцца да гэтых паводзінаў, ці яны сапраўды дзікія, ці такую музыку варта слухаць. Божачкі, які жах. Карацей, мы вырашылі, што гэта трэба абмеркаваць са спецыялістам. Але спачатку давайте абмяркуем і пакажам вам, што там адбылося. Ну, ты, хто не бачыў. Мы, конечно, сумеемся, што хтосьці не бачыў, але ўсё ж такі давайте паглядзім. Ну, як па мне, вось так не выглядае гэта нечым такім ужо занадта страшным, то бо што я маю інфармацыю прама ад удзельнікаў, ад людзей, которые наведвалі гэты канцэрт. Ад сваіх дзецей. Да, ад маіх дзяцей. Самае галоўнае, што вось гэта 70 000 чалавек, да, вроде бы паводзілі сябе неяк вельмі актыўна, але большасць з іх яны все знаходзілася пад кантролем, самі сябе кантралявалі, как бы, ну, але выглядае гэта ўсё досыць так... Як робіцца хайп на некалькіх кадрах і на паводзінах толькі некаторыя групы, і што гулам спалучае сучасных фанатаў, усё гэта мы абмяркуем з нашай цудоўнай госцяй, клінічнай псіхалагіняй, кансультанткай у метадзе когнітыўна-паводзінавай тэрапіі Лілія Хедзінай. Прывітанне, Лілія. Прывітанне, добрай раніцы. Ліля, прывітаннечкі, даражэнька. Ну і вось канцэрт Макса Каржа ў Варшаве 9 жніўня. Можа, ты была, дарэчы?
Не, я не была, это не моя музыка. Сабраў шмат маладых гледачоў. Кажуць, больш за 60 тысяч, почти 70 тысяч. Ну і чаму вось менавіта падлеткі, маладыя людзі, як ты думаеш, яны асабліва схільныя аб'ядноўвацца ў нейкія супольнасці, такія фанацкія супольнасці, паддавацца, як быццам бы ўплыву натоўпу? Скажи шчыра, мне падавалася, што это ўжо такое олдскульнае, вось гэтыя такія, ведаеш, фанацкія супольнасці, што гэта калісьці вось было даўно, 60-е, 70-е, 90-е, а што вось зараз такое адбываецца? Для мяне гэта таксама неспадзяванка. Ну, увогуле, гэта эстэтыка і культура каржа, яна таксама дзесьці вось з двароў, з вуліц, такое, мабыць, як 90-е. Што адбываецца з падлеткамі, калі яны трапляюць такі натоўпы, чаму яны аб'ядноўваюцца? Таму што гэта узрост, у якім ствараецца наша самаідэнтычнасць, і вось гэтае яно ператвараецца ў мы. Я вакол сваіх, я адчуваю сябе бяспечна, гэта нягледзячы на тое, што яны могуць быць небяспечнымі для іншых, але я адчуваю сябе бяспечна сярод іх. І тут кожны з падлеткаў адчувае сябе больш моцным, больш свабодным, аб чым песні каржа, аб свабодзе, аб парушэнні правілаў. Трэба жыць кайф, малы павзраслел і гэтак далей. Абсалютна, так, поўная свабода, рабі, што хочаш, гэта тваё жыццё. І вось калі гэта выкруціць на максімум, то вось гэта натоўп на максімалках робіць тое, што мы бачым. Ну, там уже еще такое было, что концерт пачаўся, по-моему, амаль на 3 гадзіны пазней. Поэтому я вельмі разумею, што гэта такое, калі пачынаюць некуды ламіцца и так далее. Конечно, не ухваляю гэтыя паводзіны, потому что, ну, трэба паводзіць себя как-то ў любой Але ситуации. скажу, што, ну, насамрэч, часта здараецца на канцэртах вось такая актыўнасць. Я памятаю, калі я была там падлеткам, мы ездзілі на басовішчы, і там таксама слыміліся трохі. А футбольныя фанаты, ты паглядзі, што вытвараецца. Я думаю, маладосць мае вось гэтую энергію. На матчах лігі, там, боже. Трэба яе выплёсківаць. А вось пытанне, наколькі зараз актуальная справа куміраў? Ці нашым маладым пакаленням зараз куміры патрэбныя? Бо, дарэчы, сам Корж, ён заўсёды падкрэслівае, што я такі самы, як вы. Ну, мы, конечно, разумеем, што гэта такім з нацяжкай, так? Але ён звычайна стараецца казаць, што я такі самы, як вы, і вось таму мы все разам з вами. І вось менавіта таму ён і збірае такія натоўпы. Таму што калі падлеткі глядзяць на кагосьці, хто мае поспех, і ён просты такі, свойскі, то ён становіцца для іх нейкім такім прыкладам таго, якім я хачу быць. І куміры яны будуць заўсёды патрэбныя падлеткам. Канешне, ёсць фанацкі рух і больш дарослы, але ён ужо не такі будзе катэгарычны, не такі чорна-белы, як у падлеткаў, бо у падлеткаў вось гэтая патрэба унутраная, эмацыйная, эвалюцыйная у нейкім адзначэнні самасвядомасці, хто я такі ёсць, яна вельмі важная, вельмі значная. Гэта той узрост, у якім гэта значна. І таму куміры яны вызначаюць вось іх ідэнтычнасць і як яны будуць выглядаць для іншых. Калісьці мае 16 гадоў сябры падаравалі мне квіток на канцэрт майго куміра, і гэта быў Віктор Цой. І я гэта запомніў на ўсё жыццё, таму што той атмасфера, которая была на стадыёне «Дынамо», калі здавалася, я любіў усе гэтыя 25 тысяч чалавек, і мы ў адным памкненні нешта там хацелі выскачыць на гэту траву, там танцаваць вакол сцэны. Гэта, ну, як бы запамінаецца. Але вось якія механізмы псіхалагічныя знаходзяцца ў аснове вось гэтага выбару, што чалавек там абірае для сябе нейкую субкультуру ці асяроддзе, там адзін валасы ў сіні красіць, другі ў бардовы, трэці збрывае налыса, чацвёрты носіць клёпкі. І вось гэта ўсё рознае. Як гэта адбываецца? Якія механізмы? Тут шмат чаго залежыць ад такога унутранага індывідуальнага складу, які складаецца з біялагічных фактараў, псіхалагічных і сацыяльных фактараў. То бок сацыяльных гэта асяроддзе, у якім мы развіваемся. І што тут працуе на фізіялагічным узроўні, гэта заўсёды за любымі паводзінамі стаяць эвалюцыйныя механізмы. Гэта бяжы, бягі і замры.
І вось наша эмацыйная сістэма, нервовая сістэма можа быць прыхільная да якосці аднаго вось гэтага спосабу выжывання. Калі мы бачым шмат людзей, з якімі мы сябе ідэнтыфікуем, тады наша нервовая сістэма стараецца да іх намагацца дастасавацца, так, быць падобнымі да іх, таму што эвалюцыйна нам трэба быць сярод сваіх. Гэта наш спосаб не згубіцца, наш спосаб выжыць, наш спосаб сустрэцца з ворагам, калі мы у нашым асяроддзі бяспечным. І вось на эвалюцыйным узроўні, калі натоўп кудысьці бяжыць, нам імпульсіўна хочацца бяжаць з ім, бо ён хіба бяжыць ад чагосьці небяспечнага, хіба да чагосьці вельмі важнага і цікавага. І вось таму нам хочацца з імі. Лілія, Макс Корж фактычна зрабіў штосьці амаль немагчымае. Зараз ён аб'яднаў людзей з абсалютна розных краінаў, з розных культураў, вось падкрэсліваючы гэтую такую свойскасць, вось гэты двор, гэта такі пэўны моладзевы пратэст. Бо я ведаю, што насамрэч на гэтым канцэрце былі беларусы, але яны не былі ў большасці. Там былі расіяне, былі ўкраінцы. Я ведаю, што прыязджалі аўтобусы з малдаванамі, і былі казахі, карацей, вельмі шмат рознай моладзі, якія фактычна былі аб'яднаны вось гэтай музыкай. Як гэта атрымліваецца? Бо я ведаю, што акурат фанацкая супольнасць у Макса Каржа, яна вельмі моцная. У іх ёсць свае правілы, у іх ёсць свае кэмпы, яны сапраўды вось трымаюцца разам, і я ведаю, што яны, іх там Макс сам з імі неяк стасуецца, камунікуе. Вось як будуецца такая велізарная фанацкая база, у іх там і мерч свой ёсць, карацей, і свае такія сустрэчы, асабліва таксама абураліся, што іх там былі нейкія несанкцыянаваныя вечарынкі і імпрэзы, якія адбываліся па ўсёй Варшаве, і палякаў гэта абурыла, маўляў, як гэта так, а для фанатаў Каржа гэта нармальна. Ну, тут усё закладзена ў сам сэнс тэкстаў Каржа і той вайб, які ён з сабой нясе, бо ён напрамкі гаворыць, што няма значэння якой-то нацыянальнасці, няма значэння якіх-то палітычных поглядаў, бо мы ўсе роўныя, мы ўсе маем права вось на гэтае веселье і свабоду. І таму гэта прыцягвае людзей, гэта ім падабаецца. І тым людзям, якія не маюць вось такога вельмі жорсткага грамадзянскага, мабыць, погляду, для іх гэта як глыток паветра. Такая прывабная мадэль, да каго далучыцца, так? Так, да якой можна далучыцца. І у яго вось гэтым такім свабодным і, можа быць, лёгкім вайбе ёсць трохі агрэсіўнасці пра тое, што ідзі і дабівайся свайго. Ідзі і рабі, як так ты хочаш. Прыгінай мір пад сябе. І вось гэтая такая агрэсіўнасць, яна таксама як клей працуе паміж тымі, хто хоча рухацца наперад. Вот, сын мой быў з жонкай яго маладой на гэтым канцэрце, сказаў: тата, ну там недзе было вось гэта вот, але мы былі ў іншым месцы, у нас былі ўвогуле людзі, которые пелі, абнімаліся, там танцавалі, нічога такога агрэсіўнага не было. Я пра што хацеў запытаць? Пра эфект натоўпу. Я вось сам колькі разоў пападаў у сітуацыю, калі раптам у натоўпе ты пачынаеш нешта адчуваць такое, што гэта становіцца адзінай масай. Гэта праўда, гэта існуе такое, і на чым гэта таксама аснавана. Як гэта пазбегнуць, калі натоўп не туды ідзе, як вось бяспеку сабе стварыць у гэтай сітуацыі? Тут патрэбны пэўны ўзровень самасвядомасці, таму што калі ты ведаеш, што ты можаш як нейрафізіялагічна паддацца натоўпу, то лепей трымацца падалі ад натоўпа. Калі ты ведаеш, што ты больш можаш кантраляваць сябе у нейкім асяроддзі, то можа быць натоўп для цябе не такі небяспечны. Што адбываецца, мы бачым, як паводзяць сябе тыя, хто падобны да нас, тыя, з якімі мы аб'яднаныя па нейкім крытэрыі, і мы сінхранізуемся з імі. У гэтым натоўпе размываецца індывідуальнасць, размываецца асоба, адказнасць размываецца таксама, яна вельмі размеркаваная паміж усімі, і тады
калі хтосьці штосьці робіць і такіх людзей шмат, то нам імпульсіўна хочацца ісці за імі і рабіць тое, што робяць яны. Бо у нас ёсць такая патрэба ў адабрэнні нашага асяроддзя, і калі мы робім штосьці, што не робіць асяроддзе, ёсць такі несвядомая пагроза таго, што нас могуць адхіліць, нас могуць выгнаць, а гэта вельмі страшна на біялагічным узроўні. На ўзроўні гэтага канцэрта я пабачыла, як працуе інфармацыйная бурбалка і як лёгка маніпуляваць фактамі, бо мы ведаем, што калі заходзілі на стадыён, сцягі адбіралі, і сцягу амаль не было, ну там, мабыць, хтосьці пранёс. І вось там літаральна было 2 сцягі, якія выхапілі некалькі тэлефонаў, потым яны распаўсюдзіліся па ўсіх сацыяльных сетках, і таксама вось гэты відэа, дзе людзі пераскокалі праз бар'еркі, але мы разумеем, што гэта не быў цэлы канцэрт. З яго мы варта асуджаць вось гэтых маладых людзей за такія паводзіны. Ці сапраўды штосьці страшнае там адбылося? Ну, страшна, гэта вельмі суб'ектыўна. Ну, я маю на ўвазе непрыемлемае ў грамадстве. Яно можа быць непрыемлемым для шматлікай супольнасці, але такое будзе заўсёды. І марыць аб нейкай утопіі, што мы ўсе будзем такія паслухмяныя, роўненькія, і ніхто не будзе правакаваць, напрыклад, гэта утопія, такога не будзе, заўсёды будзе хтосьці, хто захоча вылучыцца, зрабіць такое нешта. І таму мне здаецца, што тут трохі overreaction такі, перахайпавана. Але, можа быць, гэта звязана з тым, колькі людзей пацягнулася за гэтым. Бо гэта такі прэцэдэнт, які не вельмі папулярны пасля канцэртаў і на канцэртах, што дэпартаваны людзі пасля гэтага. Для супольнасці польскай гэта сур'ёзна. Ну, вось прыязджала гэта амерыканская спявачка, которая тройчы сабрала 60 000, і до яе канцэрта, і пасля яе канцэрта таксама было просьма інцыдэнту ў горадзе. Я сам бачыў, калі гэта англамоўныя людзі, там нейкія разборкі былі з паліцыяй і так далее, але нідзе я не чытаў у сродках масавай інфармацыі, каб іх недзе там дэпартавалі. Асабліва футбольныя фанаты, вось калі прыязджаюць. Гэта ж, мы ведаем, асобная катэгорыя. Футбольныя фанаты, я сам на вуліцы Французскай сутыкнуўся, быў з калоннай, которая суправаджала 50 ці 60 паліцэйскіх аўтамабіляў, і там тых фанатаў было менш, чым там аўтамабілю, але яны ішлі вельмі такія скандалі, выглядала гэта збоку, як, знаеш, такая вельмі арганізаваная акцыя, але я разумею, што людзі ішлі і проста выкідвалі свае эмоцыі. Але тым не менш, у цябе... Дарэчы, гэта вось добры спосаб выкідваць эмоцыі, правда? Не душыць іх у сабе, а лепш пайсці на канцэрт і паслэміцца. Ну, чаму не? Так, я люблю метал-музыку, і калі я двойчы трапляла ў слэм, і там у слэме можа быць неяк страшна, але пасля ты адчуваеш сябе абсалютна без напружання ўнутранага, і толькі якіясьці такія эмоцыі пра свабоду, і там яшчэ адбываецца такі псіхалагічны механізм. Вось было штосьці страшнае, але я выжыў. І мы тады атрымліваем шмат дафамінчыку, і нам добра пасля гэтага. А вось, можа быць, ёсць нейкі чек-ліст, як все-таки сябе паводзіць, калі ты аказаўся ў цэнтры масавага ажыятажу, не хацеў аказацца, а аказаўся. Як вось што зрабіць, каб трошкі сябе, ці таго, хто побач безапасіць, і як бы не паддацца уплыву натоўпу? Ну, падрыхтоўка да выхаду гэта такі ж must-have, як білет на канцэрт. І яна пачынаецца яшчэ да канцэрта, бо ты павінен разумець, дзе ты знаходзішся, якія ёсць пуці адыходу. Ты павінен разумець пра сябе, што табе свойственна, што ты можаш зрабіць, чаго ўжо на ўласным досведзе што ты ведаеш пра сябе. І тады ты можаш займаць месцы, якія не вельмі небяспечныя з пункту гледжання натоўпу. І тут яшчэ важны момант, што не трэба стаяць каля нейкіх бар'ераў, ступеняў і гэтак далей, каб было шмат свабоднай прасторы, каб бегчы цябе не прыціснулі таксама. Каб цябе ніхто не штурхнуў, ты не ўпаў. І вось
глядзець перыядычна, аглядваць там, што там 3 хвіліны якісьці натоўп і глядзець, ці адбываецца ўсё добра, няма ли небяспекі, калі ты бачыш якісьці замут, які табе не падабаецца, адысці адтуль. Можа лепей нават у такіх нейкіх агрэсіўных момантах займаць больш пазіцыю на седзячых трыбунах, бо вельмі хочацца драйву, кайфу, але гэта можа і быць тым рызыковым момантам. Дзякуй вам велізарныя. Мы з усіх бакоў абмеркавалі канцэрт Макса Каржа. Шчыра я радуюся, што ёсць такія магчымасці для моладзі зараз, што яны маюць сваю супольнасць, дзе могуць выказацца і адчуць сябе сярод сваіх. Гэта вельмі істотна для далейшага псіхалагічных станаўлення. А моя мара, каб все-таки Корж ще й зрабіў колькі класных трекаў на беларускай мове. Я павоглеб яго таксама полюбіў. Я слухаў некалькі мелодый, здорова. Ну, дзякуй, Ліля, што прыйшла до нас, і дзякуй, што развеялі мы разам, все-таки здаецца, вось гэта вот ой-ой-ой, такое было на канцэрце. Аліна гэта ацэньвае пазітыўна. Я таксама, і ты таксама прынесла нам пазітыў. Дзякуй. Дзякуй велізарная. Лілія Хедзіна, клінічная псіхалагіня, была з намі на нашых канапах, а нам вельмі прыемна сустракаць гэту раніцу разам з вамі. А да нас ужо прыйшоў Андрэй, які збіраў каментары нашых шаноўных чатланаў. Так, наши чатлані былі вельмі актыўныя сёння. Ну і на ўздагон пытанню Анатолія, які марыць пра тое, каб Корж праспяваў па-беларуску, варта значыць, што спяваў ён па-беларуску на фоне бел-чырвона-белага сцяга яшчэ даўным-даўно. Так, Макс Корж наш. Дарэчы, менавіта Макс Корж прычыніўся да таго, што в наш чатик зайшлі нехта пад імем Груздзевс Sisters. Привітання. Так, так. И пишет вот это эксперт из музыки, как сестры Груздевы перекладается. Подлетки не слухаюць ужо Коржа, яго аўдыторыі 20-35 гадоў. Ну, не ведаю, быў на нядаўнім канцэрце, і было шмат моладзі. У Германии до 29 гадоў подлетки, так что подлетки. Так, ну и про горадню, про Василя, про нашага дарагога. И только что был недавно литерально у нас у гостях. Пишут, что горадня, мой улюбёны город, про легенды гарадзенскія было вельмі цікава пачуць. Пішуць нам, што і ў Пінску легенда таксама ёсць пра падземны шлях з езуіцкага калегіуму, пра спіну кудысьці за горад. Вось так, у нашым мястэчку неназваны ёсць вежа, палац у добрым стане, і прывіды калі-нікалі мільгаюць па старым парку ходзяць. Вся Беларусь краіна замкаў, ща на поўнасці стаіць на падземных хадах, да? Так, і здані паўсюль. Так. Горадня гэта цуд, там жылі мае дзядулі і бабуля, і кожнае лета ў дзяцінстве я праводзіў там, і я быў, ну хто ж не быў. А што ж там пра адукацыю, пра вышэйшую, ці патрэбна? Стартанем з самага лепшага каментара, на мой погляд, вышэйшая адукацыя гэта тое, што дазваляе на розных мовах грамотна спытацца: колу і бульбу-фры браць будзеце? Універсальная парада, дарэчы, сябры. Yes, of course, ответ. Так. Канешне, калі ласачка. Так. Ідзем далей. Ну, калі еўрапейская вышэйшая адукацыя, то окей, а беларуская, будзем шчырымі, нікому не патрэбная. Но спрэчная меркаванне. Любая адукацыя. Катэгарычненька. Катэгарычненька, як мы любім. Я думаю, што самае галоўнае, гэта адукацыя павінна нас вучыць думаць і задаваць пытанні. Я скажу шчыра, вось я калі скончыла, у меня была вельмі добрая школа, дзе нас вучылі задаваць пытанні, а потым я вучылася ў гарадзенскім універсітэце, дзе мяне абсолютно развучылі задаваць пытанні. Вось так была пабудавана адукацыя, таму вельмі важна, шановнае гаспадарства. Задаем нязручныя пытанні. Я, наадварот, вучыўся на журфаку БДУ, который сёння многія там кажуць: ой, там нас вучылі крытычнаму мышленню, бо вучыўся я якраз вось у той добрый час. А вучыцца так, а можна яшчэ вучыцца ва ўніверсітэце і падвучвацца самому. І вось нам пішуць, складана разважаць пра адукацыю і яе якасць, калі перш за ўсё ідэолагі, а прафесіяналы ўжо потым. Слушная заўвага. Недарма ВНУ Беларусі вылетаецца ўсіх рэйтынгаў. Але я веру ў лепшую будучыню беларускай адукацыі. Я бачу, што беларусы таленавітыя. Ёсць такія прафесары, як сёння наша спадарня Наталья Дуліна, гостя нашай праграмы была. Это чалавек, которого хочется просто слухаць, замкнуць свае вусны і слухаць, там чалавек разумны, адукаваны, шмат ведае і думае, прыгожа думае. А вы ведаеце, я думаю, што вышэйшая адукацыя, яна дае нам просто базу. А далей мы можам вучыцца самі. Ёсць
вельмі шмат магчымасцяў, курсаў, і гэта і амерыканскіх, і беларускіх. Гэтай адукацыі грамадзянскай, такой дадатковай, зараз вельмі шмат, і можна сапраўды пракачаць вельмі важныя сферы. Открою про сябе таямніцу. Ну, давай. Пазаўчора запісаўся на курсы разработчыкаў штучнага інтэлекту. Абяцаюць мяне пераадукаваць. Паглядзім, вельмі цікава. Принесеш штучны інтэлект сюды ў студыю? Так, ознайомішся з ім. Ну і хацелася б дадаць, што файна мець нейкія статычныя веды, але адукацыя гэта трошку пра іншае. Ведаць табліцу памнажэння, там фізічныя нейкія законы, файна. Але адукацыя это трошку пра іншае. І вось нам пішуць, якасная прафесійная менавіта адукацыя, пра што мы толькі што гаварылі, дае шмат магчымасцяў, але ж гэта не пра каледжы, дзе выкладаюць нешта яшчэ з 80-х гадоў. Ой, я памятаю, у нас былі кніжкі, падручнікі з 60-х. Дарагі сябры, карацей, гэта мы не ухваляем. Трэба ісці ў ногу з часам. Як робяць Даша і Чатлані і нашыя гледачы і глядачкі. І вашыя каментары мы вельмі цэнім. Тыя, хто яшчэ не націснуў падабаечку, ці не падпісаўся, а можа гэта зрабіць. Зрабіце гэта зараз, бо мы ўжо будзем развітвацца, на жаль. Скажу толькі адно. Ўсё, што мы робім, дзеля таго, каб вы маглі з намі гэта абмеркаваць у нашых чатах. Правда, гэта, вот, як на духу. А таксама спадзяемся, што вам было цікава разам з намі. Пішыце, што вы хочаце яшчэ абмеркаваць, а ўжо тут падбіраецца музыка і пакідаем вас з цудоўнымі украінскім гуртом. Да пабачэння. Я стою за порогом, тиха мантра на вустах. Крок, як далеко до Бога, у задимлених містах.
проси.